І сталася потым. Хадзіў ён па гарадах і вёсках, навучаючы і абвяшчаючы добрую вестку аб Божым валадарстве, і былі з ім 12, і некалькі жанчын, якіх ён вылечыў ад ліхіх духаў і ад немачаў, Марыя, якую звалі Магдаленай, з якой выйшла 7 дэманаў, Йоанна, жонка Хузы, пракуратара Ірадавага, і Зузана, і многа іншых, якія дапамагалі яму з маёмасці сваёй. А калі сабраўся вялікі натоўп, ды і з розных гарадоў спяшаліся да яго, ён сказаў у параўнанне: «Выйшаў сейбіт сеяць зерне сваё. І калі сеяў, адно ўпала пры дарозе, і было стаптана, ды птушкі нябесныя падзяўблі яго. А другое ўпала на камень, і, ўзышоўшы, засохла, бо не мела вільгаці. Трэцяе ўпала між церняў, і церні, вырасшы, адразу заглушылі яго. Чацвёртае ўпала на добрую зямлю, і калі вырасла, дало плод у 100 разоў большы. Гэта кажучы, усклікваў: «Хто мае вушы слухаць, хай слухае». Пыталіся затым вучняў яго, што значыць гэтая прыпавесць. Ён ім сказаў: «Вам дадзена ведаць таямніцы валадарства Божага, а іншым яны праз прыпавесці, хоць гледзячы яны не бачаць і слухаючы не разумеюць». А гэта такое параўнанне. Зерне – гэта Слова Божае. А што пры дарозе, гэта тыя, што слухаюць, ды пасля прыходзіць д'ябал і вырывае слова з сэрца іхняга, каб не паверыўшы, не былі збаўлены. А што на камяні, гэта тыя, што слухаюць, ды з радасцю прымаюць слова, але не маюць карэнняў і вераць да часу, і ў час згаршэння адпадаюць. Каторае ж упала паміж церняў, гэта тыя, што слухаюць, але, ідучы клопатамі і багаццем і раскошаю жыцця, заглушаюцца і не прыносяць плода. А што ў добрай зямлі, гэта тыя, што добрым і шчырым сэрцам, слухаючы слова, берагуць яго, ды прыносяць плады ў цярплівасці. Ніхто, запаліўшы свечку, не ставіць яе пад пасудзіну або пад ложак, але ставіць на падсвечніку, каб бачылі святло тыя, што ўваходзяць. Бо няма нічога схаванага, што не было б выяўлена, а не таемнага, чтоб не спазналася і не выйшла на яву. Глядзіце ж, як вы слухаеце, бо хто мае, будзе яму дададзена, а хто не мае, у таго нават тое, што яму здаецца, ён мае, будзе аднята. Тады прыйшлі да яго маці і браты яго і не маглі падысці з-за натоўпу людзей. І паведамілі яму: «Маці твая і браты твае стаяць звонку, жадаючы цябе пабачыць». А ён, адказваючы, сказаў ім: «Маці мая і браты мае – гэта тыя, што слухаюць Слова Божае і выконваюць яго». І сталася аднаго дня, што Ісус з вучнямі сваімі ўвайшоў у лодку і гаворыць ім: «Пераправімся праз возера», і паплылі. І калі яны плылі, задрамаў, і наляцеў моцны вецер на возера, і хвалі залівалі іх, так што апынуліся ў небяспецы. І падышоўшы, абудзілі яго, кажучы: «Вучыцель, вучыцель, мы гінем». Дык ён устаў і накрычаў на вецер і хваляванне вады.
супакоіліся, і настала ціша. І сказаў ім: «Дзе ваша вера?» Яны ж напалоханыя былі здзіўлены, кажучы адзін аднаму: «Як ты лічыш, хто ён, што вятрам і вадзе загадвае, і яны яго слухаюць?» Затым паплылі яны ў краіну Гергезенскую, што насупраць Галілеі. І калі выйшаў ён на бераг, сустрэў яго чалавек нейкі з горада, апанаваны дэманамі. І ўжо доўгі час не ўскладаў ён адзення і не жыў у доме, але ў магілах. І як убачыў ён Ісуса, упаў перад ім, закрычаўшы, і моцным голасам сказаў: «Што табе да мяне, Ісус, сын Бога ўзвышняга? Малю цябе, каб мяне не мучыў». Бо Ісус загадаў нячыстаму духу, каб ён выйшаў з чалавека. А той ужо ад даўнейшага часу валодаў ім. І звязвалі яго ланцугамі, і трымалі ў путах, і, парваўшы ланцугі, быў ён гнаны дэманам у пустыню. Дык запытаўся ў яго Ісус, кажучы: «Якое тваё імя?» А ён сказаў: «Легіён», бо многа дэманаў увайшло ў яго. І прасілі яны, каб не загадваў ім ісці ў бездань. А там на гары пасвіўся вялікі статак свінняў. Дык прасілі ў яго, каб дазволіў ім увайсці ў іх, і дазволіў ім. І тады выйшлі дэманы з чалавека і ўвайшлі ў свінняў, і статак рынуўся са стромы ў возера і патануў. Бачачы, што здарылася, пастухі ўцяклі і расказалі пра гэта ў горадзе і ў вёсках. Дык выйшлі паглядзець, што сталася, і прыйшлі да Ісуса і ўбачылі, што чалавек, з якога выйшлі дэманы, сядзіць апрануты і ў здаровым розуме ля ног Ісуса, і апанаваў іх страх. А тыя, што бачылі, расказалі ім, як ён быў аздароўлены і як цярпеў пакуту ад дэмана. І ўвесь шматлікі народ краіны Гергезенскай прасіў яго, каб ён пакінуў іх, бо былі ахоплены вялікім страхам. І Ісус, увайшоўшы ў лодку, вярнуўся. А той чалавек, з якога выйшлі дэманы, прасіў яго, каб застацца пры ім. Але Ісус адправіў яго, кажучы: «Вярніся ў дом твой і расказвай, што ўчыніў табе Бог». І ён пайшоў, абвяшчаючы па ўсім горадзе, што Ісус учыніў яму. Калі Ісус вярнуўся, пераняў яго натоўп людзей, бо ўсе яго чакалі. І вось прыйшоў чалавек на імя Яір. Ён быў начальнік сінагогі і упаў да ног Ісуса, просячы яго, каб увайшоў у дом яго, бо памірала яго дачка адзіная, не маючы яшчэ і 12 гадоў. І калі Ісус ішоў, народ націскаў яго. І адна жанчына была 12 гадоў крывацечнай. Яна выдала на лекараў усю сваю маёмасць, і ніхто яе не аздаравіў. Яна падышла ззаду і дакранулася да краю шаты яго, і ў той жа час спынілася цячэнне крыві ў яе. І гаворыць Ісус: «Хто дакрануўся да мяне?» А калі ўсе адмаўляліся, Пётр сказаў: «Вучыцель, людзі націскаюць на цябе і штурхаюць». Ісус жа сказаў: «Нехта дакрануўся да мяне, бо ведаю, што моц выйшла з мяне». А жанчына, бачачы, што яна не ўтаілася, падышла ў трымценні і ўпала перад ім. І перад усім народам прызналася, чаму дакранулася да яго і як адразу паздаравела. А Ісус сказаў ёй: «Дачка, вера твая збавіла цябе, ідзі ў супакоі».
Калі ён яшчэ гаварыў, хтосьці прыйшоў з дому начальніка сінагогі, кажучы яму: «Дачка твая памёрла, не турбуй больш вучыцеля». Але Ісус, пачуўшы гэта слова, адказаў яму: «Не бойся, толькі вер, і будзе яна збаўлена». І калі Ісус прыбыў у дом, не дазволіў нікому ўвайсці, адно Пётры, Яну і Якубу разам з бацькам і маці дзяўчынкі. А ўсе плакалі і галасілі па ёй, а ён сказаў: «Не плачце, бо яна не памёрла, але спіць». Дык смяяліся з яго, ведаючы, што яна памёрла. А ён, узяўшы яе за руку, усклікнуў, кажучы: «Дзяўчынка, устань!» І вярнуўся ў яе дух, і яна зараз устала, і ён загадаў даць ёй есці. І аслупянелі яе бацькі, якім загадаў, каб нікому не гаварылі аб тым, што сталася.